мотора. Ледь толькі той на двор прыгоніць зім, сынок заўсёды з ім старанна клупаецца ў моторы. Пухір, а ведае і камеры, і блок. Яму знаёма шрубачка любая. Жалезе ў свой бакольчык навалок, пілуе нешта, склёпвае, згібае. А можа, у хлопчыка да тэхнікі ўхіл? Не раз падказвалі суседзі. Матуля ў крык: «Мой Федя, ты каб у бруд полез, у пыл? Я гэтага не дапушчу ніколі! У нас ён будзе піяністам, сучасным лістам». Вось, Федя ўжо ў музычнай школе развучвае дыезы ды бемолі, хоць і жадання ў яго няма. У хлопчыка ў кішэнях гайкі, ён марыць аб майстэрстве пайкі, але дарма. Матуля з ім змагаецца, што сілы, выкідвае з кватэры гайкі і баўты. Дзяўбе, дзяўбе, музыка ты! І вось дабілася нарэшце, адвучыла ад чорнай працы хлопчука. Ды захадам такім сынка яна таленавітым не зрабіла. Падрос ён, шалялюры адпусціў. Ну як жа, чыжыка блямболіць навучыўся. Я Моцартам, Бетховенам зрабіўся. Дзе трэба і не трэба ён часціў і талентам сваім хваліўся. Налева і направа як магаў. І хто ён зараз, дзякуючы маме? Ні Богу свечка і ні чорту качарга. А ў нас яшчэ бывае так часамі. Я дам параду мамам усім чыста. Не трэба перашкод малым рабіць. Куды шаноўней слесарам выдатным быць, чым дрэнным піяністам.